Чытаем з вами 147 сонет Уильяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове у перакладзе Владзіміра Дубоўкі і Тацяны Дзем'янавай, а потым на англійскай мове. Сонет гэты цудоўны, файны і сэнс у яго такі вельмі філасофскі і праўдзівы, на мой погляд. Давайте чытаць. Владзімір Дубоўка. Хварэю я. Хвароба ўся любоў. Неўтаймаванай смагай паліць сэрца. Атруты раз пакаштаваўшы, зноў яе шукае, п'е і не нап'ецца. Лячыў хваробу доктар, розум мой. Цяпер адмовіўся, бо так і варта. Якія плёкі ён не радзіў ёй, прымаць іх не згаджаецца ўпарта. Як непрытомны я ў такой бядзе, без розуму, нібыта ўтрапёны. Бадзяюцца і словы абыдзе, ад іх і думкі ў розныя староны. Кажу, напрыклад, ты святло для воч, а сапраўды пякельніца, як ноч. Тацяна Дзем'янова. Каханне ліхаманка. Жар залью, і зноў нутро калоціцца ад змагі, і немач неспатольную маю всё болей распаляе хмелем брагі. Мне розум, пільны ўрач, прапанаваў шмат лекаў ад хваробы майго сэрца. Ды я ж яго не слухаў, бо кахаў. І вось мне недалёка ўжо да смерці. Цяпер не ўратавацца мне ніяк. Мой розум назаўжды мяне пакінуў. І думкі ў смуце зблыталіся так, што тлум паліўся словамі маімі. І я кляўся, ты выток майго святла, а ты пякельны вір, мая імгла. І на англійскай мове. My love is as a fever loaning still. For that which longer nurses the disease, feeding on that which thus preserves the ill, the uncertain, sickly appetite to please. My reason, the physician to my love, angry that his prescriptions are not kept, has left me, and I desperate now approve, desire is death, which physic did accept. Past cure I am, now reason is past care, and frantic mad with evermore unrest, my thoughts and my discourses madmen's are, at random from the truth vainly expressed. For I have sworn thee fair, and thought thee bright, who art as black as hell, as dark as night.